ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, подчас гэтай святой імши ми молимся в наступних інтенціях. Дякую Богу Всемогутному за дар молитовних груп при нашій парафії Ружи Маті Божої Вострабрамської, Ружи Маті Божої з Люрд. Нехай Пан Бог благословить їм, і що вони підтримують нас своєю молитвою. Прошу за їх родних, близьких. Так само молюся і прошу Божої ласки, здоров'я для Ганни Дощечка, дару Духа Святого для врачов, для лікарів. Прошу так само вечное избавление для Валицкого Александра, год после смерти, Софьи, Станислава, Ганны, Олег, Максим, Александр, Агейка, Юзеф, Мария, Антон, Збих і Аня. На початку этой святой мши перепросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, Смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодору небесный, Боже, Ойже всемогутный, Пане Сыне, Отце народный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, якимя реш на себе грехи свету, смилуйся над нами, якимя реш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворожайца, смилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся.
Боже, оборонце ўсіх, хто на Цябе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Твоей милосерднасцю і навучы нас мудра карыстацца зямнымі добротамі, каб яны вялі нас да добра вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць, у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечныя. Читання другої книги Володарства. У тыя дні один чоловік прийшов з Баал-Шаліша і принес чоловіку Божому хліб початков, 20 ячменных хлябов і свежее збожжа ў торбе сваёй. І сказаў Илія: «Дай людям, каб ели». І сказав слуга ягоны: «Як магу я пакласці гэта перед сотню чалавек?» Ён зноў сказаў: «Дай людям, каб ели, бо так кажа Пан, будуць есці і застанецца». Тады паклаў перад імі, і ели яны, і засталося паводле слова Пана. Гэта Слово Божие. Пан насичає нас удосталь, Пан насичає нас удосталь. Нехай славять Тебе, Пане, усі Твоє створенні, і усі святые Твоє благословляють Тебе. Нехай оповідають про славу Твоего владарства і могутність Твою обвящають. Пан насичає нас удосталь, очі усіх з надією глядять на Тебе, і Ти даєш їм їжу в свой час. Ти відкриваєш свою руку і удосталь насичаєш усьо живое. Пан насичає нас удосталь, Пан справедливий на усіх своїх шляхах і вірний во всіх своїх справах. Близький Пан до всіх, хто Його кличе, до всіх, хто кличе Його в правді. Пан насичає нас удосталь. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, молю вас я, вязень Пана, поступать годно покликання, яким ви покликані, з усьою покорою і лагодністю, з довготерпливостю терпячи один одного у любові, стараючися заховати єдність Духа у союзі миру. Одно тіло і один Дух, які ви покликані у одной надії вашого покликання. Один Пан, одна вера, один хрост, один Бог і Отець усіх, які над усіми і праз усіх і во всіх нас. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Великий пророк повстав сярод нас, і Бог навідав свой народ. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. І з Духом Твоїм.
Читание Святого Евангелия паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус адышоў на другі бок Галілейскага або Тыберіядскага мора. Ішло за ім мноства людзей, таму што бачылі цуды, якія ён чыніў над хворымі. Езус узышоў на гару і сядзеў там са сваімі вучнямі. І набліжалася Пасха, юдэйскае свята. Калі Езус узняў вочы і убачыў, што мноства людзей ідзе да яго, сказаў Філіпу: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» А казаў гэта, выпрабоўваючы яго, бо сам ведаў, што збіраўся рабіць. Філіп адказаў яму: «Хлеба на 200 дынараў не хопіць, каб кожнаму дасталася хоць крыху». Адзін з вучняў ягоных, Андрэй, брат Сымона Пятра, кажа яму: «Ёсць тут адзін хлопец, які мае 5 ячменных хлябоў і 2 рыбы. Але што гэта для такога мноства?» Езус сказаў: «Загадайце ім сесці». А было на тым месцы шмат травы, і селі людзі, якіх было каля 5000. Езус узяў хлябы і, падзякаваўшы, раздаў тым, хто сядзеў, таксама і рыбы, колькі хто хацеў. А калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб нічога не змарнавалася». Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з 5 ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Калі ж людзі ўбачылі, які цуд учыніў Езус, казалі: «Ён сапраўды прарок, які мае прыйсці на свет». Калі Езус даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін. Гэта слова Пана. Дзяці, дарагія браты і сёстры, апошнія дні напоўнілі трошачкі сумам весь хрысціянскі свет з прычыны здзеку на адкрыцці алімпійскіх гульняў у Парыжы, здзеку над вялікай таямніцай апошняй вячэры Езуса Хрыста, з якой вяжацца не толькі ўстанаўленне святарства, але ўстанаўленне найсвяцейшага сакраменту, ахвяры Езуса Хрыста. Здзеку над вераю. Это ўсё было там на волі так зарганізавана так, каб сказаць, што нічога няма народаў, няма рэлігіі, няма нічога. Так гэта было такім, няма нават чалавека розніцы паміж мужчынам і жанчынай, няма ніякага такога, это самае, ўсё адно. Выдаецца, што гэта і Христос да гэтага заклікае. Але, дарагія браты і сёстры, ведаем, што Пан Бог, калі ствараў сусвет, Ён стварыў усё вельмі добра. Стварыў добра чалавека, мужчыну і жанчыну. Стварыў добра і сказаў, што і ўбачыў Бог, што добра. Стварыў добра ўвесь сусвет і ўбачыў Бог, што добра. Таксама мы ведаем, што д'ябал заўсёды намагаецца з добра, ось якое Бог стварыў, нават чалавек быў створаны на вобраз і падабенства Божае. І д'ябал намагаецца заўсёды вось гэта ўсё нейкім чынам як бы так згнаіць, можам так, альбо паздзекавацца. На жаль, толькі чалавек дае сябе ўцягнуць гэтыя у пасткі злога духа. Вось, напрыклад, глядзіце вобраз чалавека. Кожны чалавек створаны на вобраз і падабенства Бога. Але як чалавека знішчаюць розныя залежнасці, напрыклад, алкагольная залежнасць, наркатычная залежнасць, яшчэ якія залежнасці, як яны знішчаць чалавека, дарагія браты і сёстры. Нішчаць страшна, і чалавек становіцца брыдкі. Брыдкі не толькі целам, але брыдкі таксама і душою. Гэта вось самае страшнае. І пагэтаму д'ябал хоча нейкім чынам зрабіць дрэнна стварэнню Божаму, каб насмяяцца над стварэннем Божым, насмяяцца над чалавекам,
але ён не можа знішчыць, не можа зрабіць нічога супраць добра, якое чыніць Пан Бог. Поэтому калі Пан Бог ствараў чалавека, стварыў усё добра, ён таксама загадаў чалавеку, каб дбаў праз гэта добро. То есть чалавек мае абавязак ад Бога дбаць пра сваё добро. І як мы можам дбаць пра сваё добро? Дзякуючы веры ў Бога, дзякуючы паяднанні нашай душы з Богам, мы дбаем пра нашае добро, пра нашае цела таксама, пра ўсяго інтэгральнага чалавека, па ўсяго цэласнага чалавека. Мы дбаем, толькі гэты шлях есть, шлях яднання з Богам, каб засталося ўсё на сваім месцы, каб было ўсё дастойнае, кажуць, чалавечнасці, і каб жыццё таксама прадаўжалася, бо калі Пан Бог тварыў усё жывое, Бог, ён убачыў, што ўсё жыццё, ўсё кішэла жыццём, ён убачыў, што гэта добра, і сказаў, што гэта добра для жыцця і для чалавека таксама, дарагія браты і сёстры. Але найсвяцейшая Еўхарыстыя, мы бачым, што такое найсвяцейшы сакрамент. Гэта ахвяра Езуса Хрыста, якая была складзена на апошняй вячэры, адзін раз была складзена за нас, дзеля нашага збаўлення, дзеля адпушчэння нашых грахоў, дзеля таго, каб яшчэ раз чалавеку сказаць, што Бог застаецца нават у матэрыяльны спосаб, застаецца разам з чалавекам тут на зямлі. І то есть ён, адзіны пасрэднік паміж Богам і чалавекам, Езус Христус, таксама застаецца з чалавекам тут на зямлі. Бачым, вось гэта праява вялікай любові Бога да чалавека. І вось трэба было нейкім чынам гэтую любоў Бога да чалавека вось так трошачкі знекшталціць. Дарагія браты і сёстры, Парыж, мы ведаем, гэта месца такое асаблівае. Мы ведаем, што там былі аб'яўленні ў 17 стагоддзі, аб'яўленні святой Маргарыце Марыі Лякок, аб'яўленні найсвяцейшага сэрца Езуса. Вось гэтае здарэнне ў гэтым годзе асаблівым чынам азначалася ў нас, у нашай краіне, ў Беларусі. Мы будзем прысвячаць свае сем'і, прысвяцілі свае парафіі. Біскуп прысвяціў нашу бацькаўшчыну пад апеку найсвяцейшага сэрца Езуса, пад апеку Божай міласэрнасці. І я, калі буду рабіць адведзены душпастырскія, таксама буду прысвячаць вашыя сем'і найсвяцейшаму сэрцу Езуса Хрыста, як гэта калісьці рабілі нашыя продкі яшчэ даўным-даўно, некалькі дзесяткаў гадоў таму назад, калі прысвячалі нашыя дамы, і мы сведкамі бачым, што шмат абразоў ёсць найсвяцейшага сэрца, ёсць там надпісы нават на польскай мове, там прысвячэнне сям'і найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса. І гэта вельмі добра, гэта была такая вялікая ласка, і бачым, што насколькі д'ябал робіць усё магчымае і немагчымае, каб ударыць у гэтае месца, у месца, якое ёсць на зямлі, дзе вось ласка Божая асаблівым чынам распасціраецца. І бачым, вось гэтая кашмарная, агідная французская рэвалюцыя, якая прынесла знішчэнне касцёлу, якая нішчыла алтары Божыя. Бачым, д'ябал сваёй такой усцекласці, злосці гэта рабіў усё. Потом бачым іншая рэвалюцыя ў 17 годзе, якая рабіла тое самае. Вось, якая прынесла шмат гора народам пад эгідай вызвалення народаў. І там было: мы вас вызвалім ад Бога. Вызвалім ад Бога. І вызваляючы ад Бога, вялі да смерці людзей. Сколькі людзей было забіта і тады, і ў тым выпадку. І гэта ў імя вызвалення чалавека ад Бога. Дарагія браты і сёстры, калі чалавек, вы пачуеце, што нас вызваляюць ад Бога, гэта значыць, што скора могуць налажыць на нас рукі, кажуць, і што гэта вызваленне будзе каштаваць не толькі нам здароўе, але будзе каштаваць нам жыцця, дарагія браты і сёстры. Поэтому не паддаваймся на падман, што будуць вызваляць чалавека ад Бога. Калі вызваляюць ад Бога, то завядуць да д'ябла. Гэта гарантыя, і чалавек ніколі не выйграе ў гэтым выпадку. Чалавек заўсёды прайграе.
але гэта будзе вельмі дорага каштаваць чалавеку. Вельмі дорага. Але вось тут, чаму гэта адбылося, мы ведаем, таксама некалькі тыдняў назад было вялікае узварушэнне ў касцёле ў Злучаных Штатах Амерыкі, ў іншых краінах, кангрэсы эўхарыстычныя, дзе дбалася, каб людзям паказаць, што ў найсвяцейшым сакраманце ёсць сапраўды прысутны Езус Хрыстус у сваім целе, у сваёй крыві. І ў іншых краінах гэта і далей будзе адбывацца. Я ведаю, што будзе адбывацца вялікае паломніцтва ў Францыі з нагоды узнаўлення касцёла, галоўнага касцёла французскага сабора Найсвяцейшай Панны Марыі Нотр-Дам. Поэтому дьявола аж носить, каб прынізіць Езуса Христа, каб прынізіць, але чалавек і ніхто з тварэння не можа Бога прынізіць. Бог заўсёды будзе на сваім месцы. А тое, што чалавек і сатана робіць прыніжэнне злому духу, злы дух робіць прыніжэнне Богу, то гэта ўсё троху такая насмешка. Нічога мы Богу дрэннага ўчыніць не можам, абсалютна. Толькі мы можам учыніць дрэннае самым сабе, вось чынячы нешта Богу. І мы бачылі, дарагія браты і сёстры, калі пасля вайны на нашых землях асаблівым чынам бушавала вось гэты атэізм, бурэнне касцёлаў, спілаванне крыжоў, сколькі выпадкаў было, вы, напэўна, чулі ад сваіх родных, блізкіх, калі лезлі, пілавалі крыж, разбуралі касцёл, а потом гэтыя людзі знікалі. І не толькі людзі знікалі, але і род іх знікаў увесь. То есть гэта немагчыма такое рабіць і на святое падымаць сваю руку, дарагія браты і сёстры. Гэта самае святое. Нездарма нават Пан Бог пра святога апостола Паўла гаворыць пра святыню чалавечага цела. Вы святыня Духа Святого цела вашае, святыня Духа Святога. Хто нішчыць гэтую святыню, таго знішчыць Бог, таго знішчыць Бог. Як ценныя кожны з нас у вачах Божых, як ценныя мы тут, жывучы на зямлі, бо мы стварэнне Божае, тварэнне, якое Бог даў. Толькі дзякуючы веры мы можам ісці далей з Богам і жыць дастойна тут на зямлі. Поэтому гэта і мы павінны памятаць. Так, кожны з нас углядаецца ў образ Езуса Христа. Мы глядзім, мы бачым, які хочам быць падобнымі. І часамі вось гэтая наша ахвота дапамагае траціць нам веру. Чаму? Бо мы бачым, што не можам дацягнуцца да святасці Езуса Христа. Мы не можам. А чаму гэта робіцца, дарагія браты і сёстры? А таму, што мы не пазнаем веры святых людзей, якія дасягнулі святасці, якія прыпадабняліся да Езуса Христа, якія даюць нам прыклад, што мы можам таксама нешта добрае зрабіць. То есть мы павінны чытаць жыццё святых. Але не толькі святых жыццё. У вас ёсць родныя блізкія, сведкі веры, вашыя бабулі, дзядулі, якія, як вельмі часта чую, гаворыце, што вось калі я прыязджаў да бабулі там у дзеравенскую парафію, мы ездзілі на канікулы, старэйшыя людзі, у нас бабуля садзіла там на лаўцы і вучыла пацеры, вучыла катэхізіс. Мы рыхтаваліся да першай камуніі. Бачым, як дбалі гэтыя людзі, каб перадаць сваю веру, каб вера не знікла. Пытанне заўсёды так, як мы вучым сваіх дзяцей, сваіх унукаў асаблівым чынам. Мы выраслі, чаму мы не дбаем? Мы сёння маем унукаў, якія прыязджаюць часамі к нам у госці, якія сядзяць у тэлефонах, невядома што глядзяць, але ці мы хоць з унукамі разам вечарам мы ведаем, як з намі нашыя бабулі, мамы, таты маліліся вечарамі, пацеры, паўтаралі катэхізіс. Чым мы гэта робім перад тым, ці яны сядзяць да апошняга ў гэтым тэлефоне, а ці мы гэта робім, каб памаліцца з імі пацеры, каб памаліцца з імі, каб расказаць ім пра Езуса Христа, расказаць ім пра катэхізм. Мы часамі заставляем іх чытаць кнігі школьныя, бо ў школе далі 40 кніг, ці сколько там прачытаць дзіцяці за лета, і ўжо бабуля будзе дбаць, чытае. Бабуля, навучы таго, што ты, бабуля,
Вучы дзіцятка сваё пацерам, вучы дзіцятка сваё молитвам. Школа нехай вучыць кнігі чытаць. Это, знаете, так, трэба чытаць кнігі, каб букваў не забыцца, але вучоба заўсёды ў школе. Дорогие браты и сестры, поэтому дбаем про нашу веру, дбаем про наши поводины, дбаем про то, каб мы были добрыми, каб мы перадалі вось добро, Божае добро на зямлі, каб жыццё на зямлі засталося, бо тым больш чалавек будзе, як кажуць, рабіць свайго парадку, тым больш наробіць беспарадку на зямлі. Беспарадку. Поэтому чалавечы парадак, вашыя думкі, гэта не мае думкі. Глядзім на Божы парадак, тады будзе парадак. А калі будзем мы дбаць пра нейкі наш парадак, будзе абсалютны бардак на зямлі. Поэтому нехай наша вера паўнажаецца, асабліва вера ў найсвяцейшы сакрамент. Это вельмі важна. Дзеля гэтага мы прыходзім да касцёла, каб з'яднацца з Езусам Христом, каб убачыць цуд перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. А калі прымаем, то мы удзельнічаем у гэтым цудзе перамянення. Это вялікая ласка, якая дадзена, вялікая ласка споведзі, якая дадзена нам. І мы можам паспавядацца з чыстым сэрцам, прымаць найсвяцейшы сакрамент. Это вялікая ласка. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны, кажа Езус. На кім затрымаеце, на тым будуць затрыманыя. Кажа Пан Езус у Евангелии святого Яна, што хто спажывае маё цела, п'е маю кроў, будзе мець жыццё вечнае. Хто не спажывае, не будзе мець жыцця вечнага. І чаго мы яшчэ шукаем у гэтым жыцці? Што нам больш патрэбна? Жыццё вечнае, а ўсё астальное будзе вам дададзена, кажа Езус. Шукайце найперш жыцця вечнага, шукайце валадарства нябеснага, ўсё астальное будзе нам дададзена. Якая вялікая таямніца гэтых слоў Езуса Христа. Калі хто зразумее, знойдзе цуд, знойдзе скарб, які не будзе, якога ржа не з'есць ніколі, ні на зямлі ў гэтым, які застаецца на жыццё вечнае. Нехай Пан Бог нас благословляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца усімагутнага. З верою у збаўчую моц Езуса Христа узнесем праз Яго посредництва до Бога Отца наши супольные молитвы. Молимся за святы касцёл, каб яго вера, надзея і любоў паказвалі свету шлях да Божага валадарства. Тебе просім.
Молимся за святого Отца, каб пад кіраўніцтвам Духа Святого ён садзейнічаў умацаванню сярод хрысціянаў сапраўднай еднасці. Тебе просім. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб вырашаючы цяжкія праблемы яны кіраваліся прынцыпам агульнага дабра для ўсяго грамадства. Тебе просім. Молимся за маладых людзей, якія Христус кліча прапаведаваць добрую навіну аб Божым валадарстве, каб дзеля яго яны смаглі пакінуць усё і знайсці ў гэтым сапраўднае шчасце. Тебе просім. Молимся аб добрым надвор'і і на час сёлетняга жніва. Тебе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы умелі дзякаваць Богу за атрыманую ад Яго дапамогу. Тебе просім. Прашу Бога Всемагутнага і дзякую за дар малітоўных груп пры нашай парафіі Ружы Маці Божай Вострабрамскай, Ружы Маці Божай з Люрд. Нехай Пан Бог благословляе ім у іх штодзённасці, іхнім сем'ям. Цябе просім. Просім Божай ласкі, здароўя для Ганны дошчачкай, дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Нехай Пан Бог усемагутна дарыць радасцю жыцця вечнага Александра Валіцкага, Софію, Станіслава, Ганну, Олега, Максима, Александра, Агейка, Юзафа, Марію, Антона, Збыха, Аню. Цябе просім. Прашу святла Духа Святога для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва ўкраіне. Цябе просім. Малюся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Дзякую Пану Богу Всемагутнаму за дар тых людзей, якія стараюцца дапамагаць нам і малітвай, і ахвяраваннямі сваімі, і працай пры парафіі, каб узнесці наш храм у гэтым месцы, храм для хвалы Пана Бога Всемагутнага. Цябе просім. І няхай Пан Бог Усемагутны дасць сілы, моцу і трываць у цярпеннях людзям несправядліва асуджаным. Малюся таксама за тых, хто асуджае другого чалавека аб іх навяртанні, які асуджаюць і словам, і друкам, і думкамі нават несправядліва, бо гэта вельмі балюча тым людзям. Нехай Пан Бог дасць ім сілы і моц навяртання. Цябе просім. Просім Цябе, Божа, учыні, каб мы не пераставалі ўзносіць да Цябе малітвы і вучыліся распазнаваць Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Ламай Твой хлеб життя, Збавитель нам, як Ти ламав колись Твоим забрав, що істина
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Всемогутний Боже, прийми дари, які ми Тобі складаємо з того, що, дякуючи Твоїй щодрості, отримали. Нехай прозмот Твоей ласки, эта ахвяра осветить наше земное житье и приведи нас до радости вечной праз Христа, Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці. узносим і до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно і справедливо. А правды годно это и справедливо, слушно и збагавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святый, Ойча всемогутный, вечный Божа, у Тебе мы живем, рухаемся и існуем, и в нашем земном вандровании завсюди отчуваем Твою добрыню, и носим у себе задаток вечного життя. Бо маючи перші дари Духа, раз якого Ти воскресив з мертвих Єзуса, ми сподяємося отримати вічний уділ у пасхальним таємниці. Тому з усіми ангелами ми Тебе прославляємо, з радостю скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полные хвали Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинях. А правди Божа, Ти святий, справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого. Ты все оживляешь, освещаешь и неспынно сбираешь народ свой, каба до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костелом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего эти дары, які ми принесли Тебе на ахвяру, каб стали сіяни тілом і крив'єю Сина Твоего нашого Пана Єсуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо он у тую ноч, коли був видадзений, взяв хлеб, і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм вучням, кажучи: «Берите, ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас буде видано». Христе, Сину Бога живого, змилуйся надо мною. Подобним чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Берите і пійте з його все, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита. Для отпущения грехов это чините на мою память».
Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Єзу, визнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сина, а так само Його чудовне воскресіння у небовшесті, чекаючи другого прийстя, з подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела, и прими Его, як ахвяру, якой Ты пожадав быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе усему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто власти Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсюди вольны от грехов и захованные, от греху и захованные от всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего,
И вот ласкавый згодно с Твоей волей дарите с упокоем и едностью, яки живейший володаришь на веки вечные. Покой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою. Иди сюда. Ну, ходите, children. Єднання тіла і Пане Єзу Христе, нехай прийняття тіла і крові Твої не буде мені на суд і судення, але з милосердності Твоєї, Бога і здоров'я. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную, Пане. Тіла Христа, нехай запомнишся.
Пане наш Боже, мы приняли на святейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына, ученик об гэты дар Его невыказной любови, посприяв нашему избавлению, праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михале, бережи нас. Будь нам обороною, супроть спокусов и пастор злого духа, покорно просим, мягкая вознищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцарю Божию, скинь в пекло сатану и ищи злых духов, якие возгубу душу свою спасите. Сідайте. Сегодня у нас 4-й сусветный день бабуль и дядуль и пожилых людей. Нехай Христос Пан дасть благословление всем, кожному пожилому человеку. Знаете, кто может пожилый себе отчувая, кто меньше отчувая. Это уже залежит от нас, от нашего не только здоровья физичного и духовного, але так само, что человек думает. Божьего благословения всем пожилым людям. Нехай Пан Бог благословляє, стараемся дбать про всех. Ну, и кажуть, это вельми важно, что мы дбаем про своих батьков пожилых, але так само, ну, каб эти батьки пожилые так само не надуживали этого всего так, бо часами бывает такое наоборотное. 29 липеня понедельник успомин святых Марты, Марии и Лазара. 31 липеня середа успомин святого Игнация Лайолы и Святара. 1 жнивня четвер успомин святого Альфонса Марии Лигуоры, бискупа и доктора Костела. Дорогие браты и сестры, коли все будет добро, 31 жнивня у нас отбудется освячение, то есть консекрация нашего костела. З гэтай нагоды у нас, як вы бачыце, мы трошачкі прац зробім, і заўсёды пэўная тая ці іншая падзея натхняе нас нешта зрабіць пры касцёле, дарабіць нешта, а ў нас, як яшчэ кажуць, ёсць чаго дарабіць, ёсць што рабіць, ёсць розныя дробныя справы. Ну і недробныя справы. Мы, як бачыце, займаемся вось ганкам галоўным, крыльцом, чи ганкам, правільна сказаць, касцёла нашага. Гэта вельмі каштоўная праца. І я дзякую нашым ахвярадаўцам, што дапамагаюць, абяцалі нам дапамагчы вось ганак. Кошт, я вам скажу, кошт гэтых прац і матэрыялу і прац каштуе 15 680-860 доляраў. Каб вы ведалі, што вось гэта самая такая каштоўная праца, якая ёсць, якая засталася. Ну, я говорю, дзякую ахвярадаўцам. Цяпер мы павінны яшчэ, як бачыце, рабіць алтар галоўны. Алтар галоўны, хоць там аддзельныя элементы галоўнага алтара віселі, у нас пэўны час стаялі, але мы далей даробліваем. Вось майстар рэшчык па дрэву, Павел уже так зрабіў на гэты абраз вельмі прыгожую раму. Гэтая рама будзе рама займаць трэцюю частку вось гэтага ўсяго, самую сярэдзіну. Это вельмі прыгожая гатыцкая рама. Уже на гэтым тыдні пакрасіцца гэта рама, і мы аддадзім пазалотчыкам, каб яны залацілі. Яна будзе вельмі прыгожая. Будзе вельмі прыгожая рама. Гэта рама, і потом будзе далей ісці алтар, уже далей будзем пазней рабіць алтар. Пэўная частка алтара будзе вітраж. Таксама уже робіцца, працы вядуцца у гэтым накірунку. І пастараемся, каб алтар быў не горшы, які быў у нас у касцёле старым. У нас у касцёле старым калісьці быў вельмі прыгожы алтар. Адзін з прыгажэйшых алтароў Беларусі быў, можам сказаць, што тут у нас. Такі прыгожы ў старым касцёле быў. А я раз прысніў, як мы капліцу аднавілі, якая яна была ўнутры. Таму, знаеце, ужо думкі ёсць. Да.
Но это еще с теории будущего. Вот, пока нашей парафії, я вас вельми прошу трошечки допомогти мені, ось эту частку ми повинні. Робяться баляски, каб кленчить, тоже вельми пригожие баляски будуть, такі ковані. Зробимо баляски. І каб кленчить добре було, і тут, от, каб нам міністранти не попадали з цієї самої ступеньки, там трошечки баляски зробимо, там, каб сиділи спокійно. Вот. Ну, але вже це пізніше, перші будуть ось ці баляски ми зробимо. Я там ковальов доставав, вони махають молотами, там кують, все, я їх доставав, хоч у відпуску був. Они мне каждые 2 дня отчеты давали, это самое, что там зробили, что выковали, я это так спокою не давал. Так, но працы ведутся. Шмат мы здали задатков на все это, выдаденные задатки, то есть они ж покуль не убачать что-нибудь, так працы не начинают. Але задатки выдаденные, працы робятся. Я говорю, вельми буду вдячний за ваши ахвярования. Бо мені ось треба, ну, найближче пару, так, 3-4 ось на гэтым тижні треба видати ось на гэты усі ось справи. Рублев. Этот сам, на эти справи ось тут, каб яны далей так натхніть, знаете, каб робота шла. А то ж затормозиться, сроки будуть так не вельми витримані. Поэтому буду вдячний за ваші ахвяровання. Нехай Боженька благословляє. І, ну, ми бачимо, там Валера там нам штукатурить ту частку костела, ось ззаді ви бачите, це все так ми стараємося, то есть, доробити. В принципі, костел у нас буде амаль що дороблений, там, як я вже говорю, дробні справи, що будуть зв'язані. Ну і далі будемо щось робити. Так, далі будемо робити на цьому тижні, там ще розберуся з розкопками, и документации на костел повинна быть уже так, ну, не готова уже так долго, это тянется. Святая мша, так як була на наступному тижні, у неділю так і буде. У понеділок, середу, четверу 9, а второк, п'ятниця, субота 19. Запрошаю. Так, после благословления мы выйдем, кто хочет поблагословить свои машины, мы выйдем сюда перед ганком костела, то есть там, где крыш наш стоит, перед крыжом я прочитаю молитву благословления транспортных сродков усіх, что находятся на улице, и мы потом пройдемся и поблагословим эти транспортные сродки. Так само буду вдячний за ахвяровання ваше. Я дякую вам. Нехай Пан Бог благословляє і тих, хто ось там у нас, слушайте, я так на старом месте, там, где наш клен этот звалило, так, ходил около его, молился, думаю, ну не ж так, его никто не звалить, этот самый. 2 остались, а той, что треба, то и звалило, конечно, это самое. А то думал, самим придется выкорчевывать, а там еще не так, кто-нибудь зловить, ЖКХ, кто, беды будет. А тут от Пан Бог милосердний, кажуть, над нами. Дякую пану Івану Лемішу, що розпілував, Віталію Садовському і нашому міністранту Роману, які звезли чурки костела тут у костелі, застав все там, і кажуть, я вчора був, перевіряв, там пень навіть вивезли оттуда, вже так, це все хорошо там зроблено. Вот, дякую щиро вам. У Ларку у нас є часопис «Діалог» і наша віра. Купляємо, коли ласка. Ось це основні объявы, а зараз благословление. И после спевов до святого Фабияна и спевов выходим коло костела, коло крыжа, я поблагословлю автотранспорт. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Покажи,
Благаслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя твайго святога, абвяшчаючы слова тваё і удзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай і хвалы алтара слугу твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёй апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн.